Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і сёння традыцыйна мы будзем абмяркоўваць усе гэтыя падзеі, гледзячы на іх праз гендерную прызму, як это мы любім гаварыць, таму што у нас у студыі гендерная даследчыца улады медыа і даследчыца улады медыа і гендару, скажем так, правільнее будзе Ірына Сідорская. Добрый день, спадарыня Ірына. Добрый день. Ну что ж, я думаю, что мы не забываемся про тое, что у Беларусі зараз так вельмі актыўна, яскрава праходзіць год жанчыны. Не забываемся, дакладна. І сочым за тым, як ён все ж таки праяўляецца, выяўляецца і чым азначаецца. І таму сёння я хочу быць з вами разам, паглядзець на тыя падзеі і тыя аспекты, якія за апошні перыяд мы заўважылі як праяву гэтага года жанчына, і паспрабаваць разабрацца, ці скласці такі красамоўны партрэт года беларускай жанчыны і зразумець, якую ўсё ж таки жанчыну як ідэал уяўляе сабе лукашэнкаўскі рэжым. Ну і давайте, можа быць, пачнем з такога. Днямі заўважылі у палях беларускіх красамоўны такі партрэт, ці як это правильно, скульптуру саламяную жанчыны. Вот адмыслова да года жанчыны, саламяную структуру, як это любяць нагаварыць, у стылі агратрэш зроблена. Але что гэта, пра што? Вот як вы, якая была ваша рэакцыя, калі вы ўбачылі гэтую фото? Ну, я ўжо нават не пасміхаюся, калі я бачу чарговае такое фото, але мне здаецца, што гэта вельмі такія красамоўныя сімвалы, вельмі такія паказальныя прыкметы, як сапраўды дзяржава бачыць жанчыну і як якую жанчыну дзяржава як бы лічыць правільнай жанчынай. Я не буду ацэньваць гэтыя скульптуры з пункту гледжання мастацтва. Мне здаецца, напэўна, есть як бы асобныя адмыслоўцы, якія як бы могуць гэта зрабіць. Але што я заўважаю? Гэта вельмі традыцыяналісцкія, вельмі кансерватыўныя і вельмі такія простыя сімвалы беларускай жанчыны, якія звязваюць, па-першае, жанчыну з плоднасцю, з урадлівасцю, з ураджаем, з родамі, з клопатам, з мацярынствам, з захаваннем, з клопатам пра сям'ю і гэтак далей. А па-другое, што як бы гэта ж не сапраўдныя беларускія жанчыны. Там не тое, што няма падабенства хаця б з нейкай беларускай жанчынай, як бы твараў ва ўсіх гэтых скульптурах, партрэтах, альбо там гэта ж як бы традыцыя пачалася з таго, што Беларускі саюз жанчын як бы зрабіў свой лагатып году беларускай жанчыны, і там таксама выява жанчыны. Але гэта як бы такія ананімныя жанчыны, якія не маюць нічога агульнага з рэальнымі беларускамі сённяшнімі. І яны ўсе як быццам павінны увасабляць Беларусь. Што з аднаго боку гэта як быццам беларуская жанчына, а з другога боку так гэта ж увасабленне Беларусі. І тут як бы што мы бачым? Мы бачым як быццам бы і прыгожыя вобразы. Я яшчэ раз пакідаю ў баку менавіта мастацкую вартасць, але хацелі як быццам зрабіць гэта прыгожа. Але там няма жанчыны як чалавека, як суб'екткі, як яшчэ раз асобы, у якой ёсць свае там нейкія інтарэсы, свае нейкія патрэбы, свае правы, свая там мадэль паводзінаў, свае погляды на жыццё і гэтак далей. Не, гэтага нічога няма. Гэта менавіта такая, я б сказала бы, што ўлада малюе жанчыну, якой бы яна хацела бачыць абсалютную большасць беларусак. І я маю на ўвазе вельмі зручных, вельмі такіх нават не тое, што не апазіцыйных і лаяльных, а вось менавіта такіх вельмі зручных, вельмі не самастойных, тых, якія будуць
рабіць усё тое, што дзяржава на іх як бы накладае, і якія не маюць вось свайго меркавання, свайго голасу, сваіх там інтарэсаў. Не, яны будуць як бы паслухмяна рабіць усё тое, чаго дзяржава ад іх як бы чакае. А дзяржава за гэта вось зробіць саламяную скульптуру. Вось таких хоча бачыць жанчын дзяржава, сказала спадарыня Ірына, і апісала, што вынікае з таго, што мы пабачылі з гэтай скульптуры. У той жа час ёсць нюанс, як кажуць. Ведаеце, час ад часу YouTube устаўляе ў нашу трансляцыю рэкламу. Гэта не Еўрарадыё устаўляе, гэта YouTube. Мы з гэтага нічога не атрымліваем, але пакуль вы гаварылі, ён падкінуў рэкламу сумачак і ўвогуле Луі Вітон. Гэта ён тут подкидывае, але не напэўна ацэньвае аўдыторыю, што вельмі такая у нас аўдыторыя, можа гэтыя торбачкі купіць. Я спадзяюся, калі да гэтай аўдыторыі належаць доктаркі, якія абслугоўваюць Лукашэнку і іншых высокіх чыноўнікаў. Таму што я зараз хацеў бы звярнуцца да яшчэ вось адной тэмы. Я чаму пачаў звёў і вот вашыя словы, якой хоча бачыць вобраз дакладней жанчыну дзяржава. І вось гэтыя Луі Вітонаўскія сумачкі, рэмяні Гермес альбо Картьер сумачкі і ўсё астатняе, таму што вось такімі сумачкамі і такімі рэмянямі і з іншымі аксесуарамі, адпачываючы на Лазурным берагу, адпачываюць простыя беларускія доктаркі. Адзін нюанс, якія даглядаюць цела Лукашэнкі. Вось это вот блізкасць да цела Лукашэнкі, яна ўсё ж таки і азначае вось гэты нюанс, што не на ўсіх жанчын распаўсюджваецца тое вобраз, які хацела б дзяржава лукашэнкаўская бачыць у якім жанчын беларускіх. Ці не? Вот як вы ўвогуле ацэньваеце эту сітуацыю? Ну так, сапраўды тут вельмі паказальна. Я б адразу бы сказала, канешне, гэта такія вельмі відавочныя падвойныя стандарты. Вось для абсалютнай большасці беларускіх жанчын тое, што я як бы намалявала вось 2 хвіліны таму. Лаяльныя, працавітыя, нараджаюць, працуюць, даглядаюць, ніякіх пытанняў, толькі ўсё робіць тое, што дзяржава гаворыць і гэтак далей. Гэта абсалютная большасць. Але ёсць як бы іншыя жанчыны, і нават не тое, што іншыя жанчыны, ёсць відавочны такі сацыяльны ліфт для такой значнай меншасці беларускіх жанчын, для якіх прыгажосць, маладосць, лаяльнасць узнагарошваюцца такім чынам, што яны атрымліваюць доступ вось да такіх ресурсаў. І я нават думаю... Спачатку яны атрымліваюць доступ да цела. А доступ до тела, ну я не до того, что там не про ложак кажу, а там скажем, нейкім чынам там суправаджаюць на нейкіх мерапрыемствах, танцуюць там балы, даглядаюць, подносяць яму та самае прабіркі для збора аналізаў, і за гэта атрымліваюць потым вось такія дабрабыты. Я згодна, я как раз не про тое, каб вось займацца мізагініяй альбо там нейкімі тэорыямі спісковымі і гаварыць про тое, чаго мы не ведаем. Мы не ведаем на самой справе там вось гэтай справы ложка і гэтак далей. Але вось вы прывялі прыклад перш за ўсё з вось гэтай Аленай Казак, якая персанальная доктарка Лукашэнкі. Так, вось мы пабачылі яе, значыць, узровень узровень яе, значыць, торбачак, яе упрыгожванняў, яе як бы вобраз жыцця, і так ён кардынальным чынам разыходзіцца з тым, што як бы прапануецца абсалютнай большасці жанчын. І я згодная, пытанне, напэўна, не ў тым, што там у яе ёсць там нейкая торбачка альбо нейкае упрыгожванне. Ну, як бы не ў гэтым пытанне. Пытанне менавіта, якім чынам вось
гэтая жанчына атрымала доступ да такіх рэсурсаў, бо зразумела не ўсе лекаркі і лекары жывуць у Беларусі такім, значыць, такі ўзровень спажывання у них, зразумела, не. І нават не таму, што яна там нейкая вельмі паспяховая альбо таленавітая доктарка, або нават мы зараз жа ведаем, яна ж не толькі доктарка, зараз яна ўжо і бізнес-вумен, бо ў яе ўжо, значыць, ёсць вось гэта арганізацыя, якая займаецца вырабам фармацэвтыкі. Таксама гэта быў там бізнес іншага набліжанага да Лукашэнкі, а зараз гэта і яе. І так мы вось вельмі так бачым, што вось як бы галоўны сацыяльны ліфт атрымліваецца вось менавіта для жанчын у аўтарытарнай сістэме, што вось гэта блізкасць да цела Лукашэнкі, альбо да, вось гэтыя конкурсы прыгажосці, пра якія мы таксама шмат з вами гаворым. Мы ж бачым, калі вось, значыць, нейкая дзяўчына выйграла штосьці на конкурсе прыгажосці, і дзе яна як бы аказваецца праз вельмі кароткі перыяд часу, яна аказваецца альбо ў службе протокола, альбо вось побач з Лукашенко там на нейкім, не ведаю, на стадыёне, на там нейкім, на зборы гэтых гарбузоў, альбо там яшчэ чаго-небудзь. І вось так, і гэта дае ей медыйны капітал, сацыяльны капітал, а потым мы, значыць, дазнаемся, што там, напрыклад, альбо у яе ўжо ёсць нейкая, значыць, фірма, альбо там у яе бацькоў, калі яна яшчэ вось вельмі такая маладая. Ну і так і атрымліваюцца вось гэтыя падвойныя стандарты, што, значыць, абсалютная большасць беларускіх жанчын павінны быць сціплымі, такімі традыцыйнымі, займацца домам, дзецьмі, працаваць, рабіць тое, што гаворыць дзяржава. А вось, значыць, ёсць іншыя жанчыны, але між імі таксама ёсць з пункту гледжання дзяржавы ўсё ж такі падабенства. Я не думаю, што вось гэтыя жанчыны, вось гэтыя пераможцы конкурсаў прыгажосці, альбо гэта персанальная доктарка, што яны свабодныя. Яны ж таксама вельмі-вельмі залежныя. То есть вось уся гэта іх як бы вось гэта багацце, гэты капітал, гэты доступ да рэсурсаў, ён жа таксама можа ў адзін міг як бы і не быць яго. Калі там яна скажа што-небудзь няправільнае, зробіць што-небудзь няправільнае. Таму я думаю, што гэтыя жанчыны, ну, толькі на першы погляд могуць аказацца там вельмі паспяховымі і шчаслівымі, але я думаю, што яны таксама плацяць такую дарагую цану, і вось у гэтым, напэўна, ёсць галоўная як бы спецыфіка вось гэтай патрыархатна-аўтарытарнай улады. Яна нават сваім гэтым прыгажуням шчасця дакладна не дае. Яна таксама іх вельмі робіць залежнымі, вельмі паслухмянымі, і ніякай як бы самастойнасці там, ну, няма. Ну, можа быть, дарэчы, калі хтосьці скажа, што мы там прычапіліся да гэтай доктаркі, яна ж ўсё ж таки там зарабляе. Ведаеце, калі б гэта была любая польская доктарка, я просто ведаю, колькі зарабляюць дактары ў Польшчы. Прычым беларусы, якія прыехалі, пацвердзілі свой дыплом і працуюць у сістэме польскай аховы здароўя. Нават вот і ёсць адна знаёмая гераіня, дарэчы, праграмы «Ідэя X», якая зараз працуе у хуткай дапамозе у Варшаве. І колькі яны атрымліваюць гэтыя лекары грошы. Я абсалютна не здзівіўся ў іх ні рэмяню Гермес, ні адпачынку на Лазурным беразе ці яшчэ дзе-небудзь. А я ведаю у той же час ад беларускіх дактароў, колькі беларускія дактары зарабляюць. І вось ёсць доктарка звычайная, ні прафесарка, ні... Нічога мы пра яе, значыць, пра тое, што там яна вельмі крутыя аперацыі робіць, альбо вельмі добрая дыягностка. Мы ж нічога гэтага не ведаем. Ну, вось, я пра гэта. Я таксама з гэтага ж пачала, што, можа, усе беларускія дактары і доктаркі вось сталі так добра зарабляць. Альбо, значыць, Алена Казак вельмі паспяховая доктарка. Не.
Праблема менавіта ў тым, што яна доктарка пры Александры Лукашэнку, і вось менавіта гэта дае ей доступ да вось усіх гэтых ресурсаў. Ну так, і тут вы слушна заўважылі, але варта сказаць што-небудзь там ці зрабіць, ці адмовіцца рабіць, што хоча там рэжым, асабіста вось яе высокапастаўлены пацыент там ці яшчэ што-небудзь там, папік гэты, і будзе тое, што стала с лепшым хірургам Беларусі, які просто потрапіў за краты, а зараз выйшаўшы з-за кратаў не можа знайсці сабе працы. Вот оно как бы тое, пра што вы кажаце, как бы поспех, такі вот поспех у аўтарытарным рэжыме. Так, улада яна ўсіх робіць залежнымі. Яна можа даваць нейкія як бы ўзнагароды розныя за вось гэту залежнасць, але яна хоча кантраляваць усіх, яна хоча рабіць усіх залежнымі, і ніякая вось яшчэ раз самастойнасць у данным выпадку жанчын не прадугледжана. Вось між іншым я таксама вось успомніла некалькі перадач таму вы зачытвалі пытанне аднаго з гледачоў, які гаварыў, а вось што дрэннага з таго, што значыць жанчынам дзяржава гаворыць столькі прыгожых слоў, робіць там скульптуры у гонар жанчыны гэтак далей. А вось я б хацела бы замеціць, што заўважыць, што ну як бы не трэба напэўна ставіць жанчын на п'едэстал, але трэба, каб жанчыны былі там, дзе прымаюцца рашэнні. Напрыклад, жанчыны былі за сталом перагавораў, вось там, дзе прымаюцца важныя дзяржаўныя рашэнні, а ставіць жанчын на п'едэстал гэта дакладна не абавязкова. Працягваюцца практыкі скарачэння жанчын, якія выходзяць на працу пасля родаў ці дэкрэта. Гэта ўсё яшчэ год жанчыны, пытаецца Вожык Патрыёт. Вось тут ужо як бы так усё, што адбываецца, будзе ў год жанчыны, і якраз вось я так разумею, тут не вельмі як бы дакладна для мяне сфармулявана гэтае пытанне, маецца на ўвазе напэўна вось тое, што дзяржаўныя чыноўнікі і чыноўніцы пачалі гаварыць пра тое, што нам трэба, значыць, хутчэй вяртаць мацярэй у эканоміку, што нам трэба вось будаваць яслі і гэтак далей. Калі вось пра гэта таксама вельмі цікава. С аднаго боку, я не адзін раз гэта гаварыла, я разглядаю вось гэты 3-гадовы адпачынак па доглядзе за дзіцём, як на самой справе вельмі негатыўны менавіта для беларускіх жанчын. Вось можа гэта не заўважана на першы погляд, здаецца, як быццам гэта такое, значыць, добро, якое робіцца і дзіцю, і значыць дзіцёнку, і маці, але на самой справе гэта дае шмат адмоўных сітуацый менавіта для саміх жанчын. І вось як быццам бы чыноўнікі пра гэта штосьці разважаюць, вось пачалі нарэшце будаваць гэтыя яселькі для дзяцей 1-2 гадоў, але глядзіце, як неправільна і як некарэктна і як непаважліва яны даносяць гэтую ідэю. Ну, па-першае, вось што нам трэба хутчэй вяртаць, значыць, жанчыну эканоміку. Ну, а жанчыны самі чаго як бы хочуць. Вось чаму абавязкова гэты вось такі дзяржаўны падыход, што нам, дзяржаве, патрэбна, каб жанчыны хутчэй ішлі працаваць. Гэта ж, дакладна не клопат пра жанчын. Гэта именно выкарыстанне жанчын как працоўны ресурс. Па-другое, а на самой справе жанчына, якая у адпачынку па доглядзе за дзіцём, яна ўжо у эканоміцы. Яна ўжо робіць вельмі як бы важную эканамічную працу. Яна даглядае дзіця, яна даглядае дом, яна там яшчэ штосьці робіць, але яна не атрымлівае альбо амаль не атрымлівае за гэта грошы.
Вось гэта як бы парадокс, пра які мы вельмі часта з вами разважаем, што калі мы ходзім вось на звычайную працу, мы атрымліваем там грошы, і гэта лічыцца працай. А вось тое, што мы робім, напрыклад, у сябе дома, і вось перш за ўсё робяць гэта жанчыны, ну гэта ж на самой справе таксама праца, але, значыць, даходу, аплаты з гэтай працы жанчына не атрымлівае. І вось тут у мяне як бы трэцяе пытанне. А можа, усё ж таки будзем як бы усё ж таки рабіць так, каб мужчыны бралі частку гэтага адпачынку па доглядзе за дзіцём. Можа, ну як бы не толькі на жанчыну трэба узвальваць гэтую ношу і рабіць толькі яе адказнай вось за клопат пра дзіця да 3 гадоў. Можа, і мужчына тады будзе браць частку гэтага адпачынку, і як бы і жанчына тады можа не прарываць сваю кар'еру, не станавіцца залежнай, быць больш эканамічна самастойнай. Ну і мужчыне будзе добра зразумець усё ж такі, што гэта за праца, догляд за дзіцём, ну і быць больш са сваімі малымі дзецьмі, вось фарміраваць гэтыя сувязі і як бы атрымліваць асалоду ад бацькоўства. Таму вось сама па сабе ідэя пра тое, што жанчыны, якія нарадзілі дзяцей, павінны мець выбар і павінны мець дзяржаўную інфраструктуру, якая дапаможа трымаць баланс паміж дзіцём і ўсім астатнім у жыцці, мне як бы я яе ацэньваю як вельмі такую добрую ідэю. Але як гэта робіць дзяржава, ну дакладна разумеючы жанчын не тымі, хто атрымлівае дадатковыя магчымасці, а тымі, хто павінен функцыі, рэсурсам, якія павінны вось прыносіць карысць дзяржаве. Ну і у працяг, можа быць, гэтай тэмы дэкрэтаў нараджальнасці яшчэ адну закранем тэму. Вы сфармулявалі яе так: ці сапраўды абавязковае даследаванне аварыяльнага рэзерву гэта клопат пра здароўе жанчыны. Ці гэта тое, што я разумею як праверка на бясплоддзе так званае, ці гэта іншы? Адзін з крытэрыяў. Я таксама вось не доктарка, не буду тут на сябе шмат браць, але я так разумею, гэта адзін з крытэрыяў, які у тым ліку, ну, паказвае магчымасць зацяжарыць. Але, ну, правяраюць жанчыны, можа яна зацяжарыць, не можа яна. Што тут-то дрэннага, ну? Ёсць і тут дрэннае, але пачну з добрага. Сама ідэя, значыць, вось тое, што зараз агучылі чыноўнікі, мне таксама вось не зусім зразумела, чаму такія важныя рэчы на самой справе агучваюцца вось у такую адпускную, адпачынкавую пару, як жнівень, калі як бы, ну, людзі як бы не могуць нават абмеркаваць гэтыя рашэнні. Значыць, усе жанчыны беларускія ад 18 до 39 гадоў, у іх, значыць, у планавай дыспансерызацыі будуць зараз некалькі новых даследаванняў, якія накіраваны менавіта на рэпрадуктыўнае здароўе гэтых жанчын. С аднаго боку, гэта добрая навіна, таму што жанчыны будуць больш ведаць пра сваё здароўе, і яны змогуць зрабіць гэтыя даследаванні, раз, значыць, яны планавыя, зрабіць, па-першае, бясплатна, ну, а па-другое, ну, будуць для гэтага магчымасці, бо, зразумела, там у мінчанкі і у жыхаркі там нейкага маленькага населенага пункта, ну, розны доступ менавіта да вось гэтых медыцынскіх паслуг. І таму, з аднаго боку, добра, калі вось у жанчын будзе такая магчымасць больш ведаць пра сваё рэпрадуктыўнае здароўе, бо, ну, каб прымаць рашэнні, перш за ўсё у нас павінна быць інфармацыя. Але, і вось тут пачынаюцца гэтыя але. Гэта абавязковае даследаванне. Гэта значыць, што жанчына не можа ад яго адмовіцца. Гэта не тое, што вось зараз у цябе ёсць магчымасць яшчэ вось гэта узнаць. Не, гэта абавязкова. І ўсё гэта ідзе пад рубрыкай «Будучая мама».
І вось тут у мяне галоўнае пытанне, а як бы усе жанчыны будучыя мамы, усе жанчыны хочуць стаць як бы мамамі, ці ўсе жанчыны ну як бы успрымаюць сябе як будучых мам? Я думаю, што не. Для кожнай жанчыны, ну як бы кожная жанчына выбірае для сябе тое, што ёй патрэбна, што ёй падабаецца. Далей, вось гэтыя 18гадовыя жанчыны, ну наогул яны як бы павінны вось у 18 гадоў адразу думаць пра сябе як пра будучых мам і штосьці для сябе вырашаць. Ну, можа, як бы жанчына зараз не ведае, як яно будзе. Але калі дзяржава вось праграмуе і гаворыць, вось вы усе будучыя мамы, ну гэта называецца такі рэпрадуктыўны ціск на жанчын. Гэта вось дзяржава за цябе вызначыла, якой ты павінна быць, і вось калі ты такой не будзеш, ну ты нейкая там дэфектная, неправільная жанчына. Ну і далей у мяне пытанне, ну пройдзе жанчына гэтае даследаванне. А што будзе далей? Вось, напрыклад, ёй скажуць, што ў яе нізкі аварыяльны рэзерв. Што тады будзе? Вось яна атрымае магчымасць дадатковага там медабслугоўвання. Яна там нейкія дадатковыя пройдзе яшчэ тэсты. Альбо ёй тады як бы гінеколог скажа, ну вось глядзі, у цябе нізкі аварыяльны рэзерв, ну там табе 25 гадоў, пра што ты думаеш, гадзіннічак цікае, давай вось, значыць, нараджай. І яшчэ больш як бы атрымае дзяржава вось магчымасці ўціснуць на жанчыну. Ну, я скажу пра тое, што я не ўпэўнена, што вельмі як бы строга і правільна захоўваецца вось гэтая медыцынская таямніца. Гэта ўсё ж такі вельмі персанальная інфармацыя пра наша здароўе. Ну, а чаму гэтая інфармацыя павінна быць даступная, ну, нават медыцынскім работнікам, але без твайго як бы запросу на гэта, без тваёй згоды. Адна справа, калі там ідзе, ну, не ведаю, пра нейкія захворванні, якія, значыць, інфекцыйныя, ну, тады, як бы, гэта можа быць пагроза для іншых. Але тут гэта, ну, яшчэ раз, вельмі інтымная інфармацыя. Чаму яна павінна быць даступна іншым людзям? Слухайте, ну у такой сітуацыі знаходіцца дзяржава, гемаграфічны крызіс, працоўных не хапае людзей. Ну так што тут такое? Паставілі задачу. Ну перад грамадствам ставіцца задача. Жанчына таксама адзінка грамадства. Ну, гэта вы, да, прыгожа сказалі, але чамусь вось не перад грамадствам, а перш за ўсё перад жанчынамі ставіцца такая задача. Вось яшчэ раз, не ставіцца задача перад мужчынамі, так, усе мужчыны бярэце дэкрэтны адпачынак. Усе там на год сыходзіце і, значыць, займаецеся сваімі дзецьмі. Вось такой задачы я чамусьці не чула ад дзяржавы. Але вось яшчэ раз, я і паказваю, што жанчыны з'яўляюцца вельмі такім зручным рэсурсам, вельмі такой падыходзячай функцыі для рэалізацыі дзяржаўных задач. Але яшчэ раз, гэта не пра саміх жанчын, не пра саміх. У іх ніхто не пытаў, ці хочуць яны такое даследаванне, каб яно было абавязковае. У іх ніхто не пытаў, ці хочуць яны там, не ведаю, хутчэй выходзіць з дэкрэтнага адпачынку, ці хочуць яны аддаваць дзяцей у яселькі і гэтак далей. Вось мяне што і як бы вельмі так, на што я звяртаю ўвагу, а няма ніякіх сацыялагічных даследаванняў, няма ніякіх грамадскіх абмеркаванняў. Чамусьці беларуская дзяржава размаўляць з беларускімі жанчынамі не хоча. Яна толькі хоча быць вось у такой пазіцыі, што мы пра вас клапоцімся, і мы лепей ведаем, што вам патрэбна. Вось глядзіце, колькі, значыць, мы для вас робім, і таму вы павінны быць удзячнымі
зручнымі і рабіць тое, што мы вам кажам. Не, ну з іншага боку, гэта ўсё ж таки досыць такая сфера, дзе павінны адмыслоўцы нейкія даваць парады, прымаць рашэнні. Калі мы кажам пра здароўе, то нейкія меры, захады там ці аналізы ці яшчэ што-небудзь, лепей рабіць тыя, якія параюць дактары. А то, ведаеце, можна спытацца меркаванне у антываксераў, рабіць прышчэпкі ці не рабіць, што яны вам нараяць, якое рашэнне вынесуць. Так і тут, дактары прынялі такое рашэнне. Пройдуць жанчыны гэтае даследаванне. Потым же ж не прыйдзе участковы з кайданкамі і не павядзе яе ражаць сілком. Слухайте, а мне здаецца, якраз вось я не згодная зараз з вашымі разважаннямі. Так, ёсць антываксеры. На самой справе гэта вялікая праблема. Але я не лічу, што калі ёсць людзі, якія маюць іншае меркаванне, не павінна быць грамадскіх дыскусій. Грамадскія дыскусіі павінны быць, а здароўе гэта, не ведаю, гэта же тое, што вось датычыць кожнага і кожную. Вось як могуць прымацца рашэнні, калі вось нас не спыталі, гэта же пра наша здароўе. Павінна была быць нейкая інфармацыйная кампанія, дзе расказвалі, чаму гэта важна, чаму Какую гэта шкоду вашаму здароўю быць. правядзе тое, што вы здадзіце такі аналіз? А здароўю не прынясе. Я пытаю, што будзе далей. Шкоды здароўя ад даследавання не будзе. Але што будзе далей? Калі там, умоўна кажучы, ўсё ў норме, ўсё ў норме. А калі там ёсць нейкія рызыкі бясплоддзя, вось што тады будзе рабіць гэтая жанчына і якія магчымасці дасць ёй дзяржава? Я зусім не ўпэўнена, што дзяржава дасць магчымасці дадатковых абследаванняў, там нейкага лячэння. Хутчэй за ўсё, гэта будзе менавіта маральны ціск. І можа не тэрапеўт, але тыя ж самыя гінеколагі, пры кожным прыходзе жанчыны на нейкае абследаванне, будуць пра гэта гаворыць. Я наогул ўсё ж такі рашэнне мець ці не мець дзяцей павінна вырашаць жанчына і пара, а не дзяржава. Не дзяржава павінна за жанчыну фармуляваць, што ты будучая маці. А вось калі ты не будучая маці, раскажы, па-першае, чым ты такая асаблівая, а па-другое, вось чаму ты не хочаш быць хорошай дзевачкай і не хочаш быць будучай маці. То бок, калі мы як метафору кажам пра нейкі кантроль дзяржавы, то ў дадзенай сітуацыі вы сцвярджаеце, што ёсць пэўныя такія абставіны, калі вось гэтая метафора перастае быць метафорай. Так, гэта ўжо вось дзяржава ведае, колькі, які аварыяльны рэзерв у яе грамадзянак. Гэта зброя, якая, калі вісіць на сцяне, можа выстраліць. Я, напрыклад... І выстраліць у жанчыну. Безумоўна, я б не хацела, каб такая інтымная інфармацыя пра маё здароўе была даступная, не ведаю каму, а каму будзе зараз даступная гэтая інфармацыя. А можа, я не ведаю, а можа, там партнёру гэтай жанчыны скажуць, што вось пра што вы там, чаму вы не заводзіце дзіця, у вас вельмі мала часу засталося. І яшчэ з таго боку жанчына будзе атрымліваць. Наадварот, зробяць добрае, людзі, можа быць, не ведаюць, не разумеюць, а так яны ўжо прымуць нейкае рашэнне. Я ж пра гэта і гавару, што трэба спачатку інфармацыйная кампанія, што ёсць такія метады, і вы зараз, калі вы хочаце, вы можаце атрымаць бясплатна ў Беларусі такую магчымасць. Здаецца ж, так трэба, а не так, што ў абавязковым парадку вы ўсе будзеце гэта праходзіць. А людзі ж пішуць, жанчыны пішуць у соцсетках, а сперматазоіды не будзем зараз кожнага правяраць? Вось там былі такія добрыя адказы, а між іншым, а чаму мужчын мы не будзем правяраць? Вот, дарэчы, дыскрымінацыя нейкая мужчын. Вось я прачытала, што 20% бясплодных пар гэта менавіта калі, адказнасць мужчыны. А дзе магчымасці для мужчын? Вось давайте кожнага мужчыну зараз праверым, каб кожны мужчына здаў спермаграму і таксама будзем кожнаму мужчыне гаварыць, як яму трэба сябе паводзіць.
Ну у прынцыпе вот я асабіста быў не супраць такого, каб вот мець пэўную інфармацыю. Так інфармацыю добра пра сябе мець. А ў мяне пытанне, а што дзяржава можа з гэтай інфармацыяй зрабіць? Вось адна справа, калі конкретны чалавек мае інфармацыю пра сваё здароўе, а калі у вас запыта такога не было, а дзяржава гэта зараз ведае. Ну гэта прастора для маніпуляцыі, для вось гэтага ціску, для усяго ж чаго заўгодна. Няўжо ў нас такі вялікі давер да дзяржавы, каб вось даваць ёй такую яшчэ раз інтымную інфармацыю пра сябе? Ну с інфармацыяй з аднаго боку можа быць, а з другого боку как бы дадзіце вы інфармацыю. У любым выпадку вы здаеце аналізы там ці робіце нейкую там томаграфію, там рэзонанс ці яшчэ што-небудзь, вы падпісваеце паперу на тое, што вы пагаджаецеся перадаць гэтую інфармацыю пра вынікі свайго здароўя, ну прынамсі гэтай лічэбнай установе. І можна падаць, а куды яно можа папасці? А ведаеце, колькі кіберзлачынцаў развялося? Ну гэта так, але вось менавіта тады я гэта падпісваю, і гэта ўсё ж такі хоць у нейкай ступені, але мой выбар. Я ўсё ж такі маё здароўе належыць мне, а не дзяржаве. Не дзяржава павінна вызначаць, якую інфармацыю пра сваё здароўе я павінна без усялякай згоды даваць дзяржаве. Я не лекар, яшчэ раз, тут магла бы быць цікавая дыскусія, вось калі будуць лекары, но, напрыклад, я разумею, што ёсць інфекцыйныя захворванні, якія перадаюцца ад аднаго чалавека да іншага. І вось гэта ўжо не можа быць асабістым выбарам. Вось праходзіць гэтае даследаванне на інфекцыю, альбо там лячэнне, альбо не, бо гэта рызыка для іншых. Але рэпрадуктыўнае здароўе гэта тое, што належыць канкрэтнай асобе. Добра, давайте яшчэ одну тэму закранем, але перш я хацеў бы, тут у нас цікавіліся, мы учора цягам дня праводзілі такі конкурс на лепшае пытанне да нашых экспертаў і абяцалі ў падарунак вось гэтую кнігу. Конкурс праведзены, пераможца вызначаны, ён будзе названы падчас нашага наступнага стрыма з Евгенам Красуліным. Так што рыхтуйцеся, штаўце шампанскае на стол, будзе вельмі цікава. Асабліва заві мяне проста Джек, для вас таксама. Так, ну і я хацеў бы яшчэ одну тэму. З апошнім часам з'явілася інфармацыя пра тое, што калі вось беларусы праходзяць мяжу, вяртаюцца найперш за ўсё там з замежжа, з Еўропы, пасля таго, якіх там правяраюць там дакументы, рэчы, тэлефоны, падпісачкі ў тэлефонах, потым іх яшчэ адпраўляюць на асабісты дагляд, дзе прымушаюць распранацца цалкам. Ну, калі чалавек выклікае падазрэнне, можа быць там штосьці можа правесці дзе-небудзь, што-небудзь забароненае з гэтых Еўропаў, дзе невядома, што робіцца, ну, можа, нармальная мера, што не так? Ну, вось сама па сабе мера нармальная, але менавіта ў тым кантэксце, пра які вы сказалі, што тыя самыя наркотыкі альбо іншыя там забароненыя рэчы, але я так разумею, што трэба мець вельмі такое абаснаванае падазрэнне на тое, што вось менавіта гэты чалавек можа, напрыклад, гэтыя наркотыкі правозіць, і таму яго ці яе, значыць, ну, варта вось праверыць такім чынам, што распрануць. Ну, павінна быць падстава. Вось пра тое, што мы гаварылі пра здароўе, што калі бяруць нейкую асабістую інфармацыю, але вось у дадзеным выпадку распранаюць, павінна быць нейкая такая зразумелая падстава для гэтага. І калі я ўпэўнена, вось некалькі чалавек на нармальнай мяжы, якія, значыць, ну, ніяк не датычаць да забароненых рэчаў, да наркотыкаў, вось такім чынам правераць, то, безумоўна, яны напішуць скаргі і будзе вялікія непрыемнасці у тых, хто гэта рабіў, бо яшчэ раз павінны быць падставы. Але мы зараз гаворым пра звычайных беларусаў і беларусак, якія не маюць ніякіх адносінаў да наркотыкаў, да іншых такога рода рэчаў. І так, вось ёсць зараз інфармацыя, што іх яшчэ, вось, акрамя гэтага догляду машыны, рэчы,
рэчаў тэлефона яшчэ і распранаюць, і што нават ёсць інфармацыя, што больш гэта прымяняюць менавіта да жанчын. І вось тут, напэўна, вось як бы моя экспертыза як бы і будзе каштоўная. Глядзіце, гэта ж таксама вось нашыя самыя інтымныя сферы і нашыя рэчы, наш телефон. Телефон же гэта ж не просто вось такая рэч, не ведаю, гэта ж наше цяперашняе, наше мінулае, наша гісторыя, наше фото, там нашыя перапіскі, гэта, ну, як бы, гэта вось працяг як бы нас саміх, вось нашыя рэчы, наш телефон, нашая машина, для кагосьці гэта, ну, сапраўды другі дом, а можа там і адзіны дом, які ў чалавека вось свой ёсць. А тут зараз яшчэ людзей сталі распранаць, а гэта ж, ну, наогул, вось, так вось атрымліваецца, што мяжа ж гэта само па сабе месца такое, ну, там, дзе як бы хвалюешся, бо гэта, ну, зразумела, там ва ўсіх там бачуць нейкіх падазроных, безумоўна, гэтыя памежнікі, таможаннікі, у іх улады значна больш, чым у звычайнага чалавека. Але тут мы гаворым менавіта пра людзей, у якіх штосьці знаходзяць у телефоне, там, не ведаю, нейкія падпіскі, нейкія фота, нейкія лайкі, і да іх яшчэ, значыць, і вось гэтае распрананне. І вось тут менавіта пра жанчын. Канешне, ўсё гэта робіцца, каб запалохаць людзей, каб яны страцілі кантроль над сабой, каб яны там штосьці сказалі, зрабілі неправільнае, то, што, значыць, дасць падставы там для нейкіх мер у іх адносінах. Ну і, канешне, гэта вот дэманстрацыя сваёй улады, што вы ніхто, а мы можам усё. Ну, таму вось як бы праверка телефона, ну до 20-го года, ну гэта наогул нонсенс быў, каб у цябе без усялякіх падставаў забралі телефон і штосьці там шукалі. Гэта же, ну... Вы ведаеце, пасля з 20-го года до сённяшняга дня колькі экстрэмісцкіх фармаванняў развялося у пабліку, у сацыяльных СМІ? Ужо не ведаю, ужо даўно стратила. Кожны дзень, в прынцыпе, амаль кожны дзень абнаўленні, дабаўленні, ужас, што робіцца, вы што? На гэты вось выспу спакою, стабільнасці. Народная падтрымка тады вось гэтага рэжыму, усе на мяжы. На мяжы. З праверкай телефона, да. Ось. Так вось пра жаночае цела, якое, зразумела, у культуры, ну, значна больш уразлівае вось да гэтага распранання, бо жаночае цела значна больш звязанае з вось гэтымі нормамі, як трэба сябе паводзіць, што там жаночае цела павінна быць прыкрыта ад чужых вачэй і гэтак далей. Канешне, жаночае цела больш уразлівае. Але я б звярнула ўвагу, што гэта яшчэ вельмі часта робіцца і на вачах дзяцей, з якімі вось ездзяць альбо гэтыя людзі, альбо гэтыя жанчыны. Таксама вось пра гэта гаворыцца. І тут ужо як бы неважна нават колькі гадоў гэтым дзецям. Ну, зразумела, там трохгадовае дзіця, калі ты пакінеш, ну ты ўвогуле там, не ведаю, на паўгадзіны ты будзеш усе паўгадзіны як бы перажываць, не здарыцца ці штосьці, там, што яму, ці ёй патрабуецца і гэтак далей. Але гэта калі робіцца нават, ну, не ведаю, на вачах 15-гадовых, але гэта ж таксама вялікі стрэс. Вось тваю маму там хтосьці кудысьці выводзіць, а гэта твоя мама, а яна што, як бы злачынца нейкая, яна там крымінальніца, вось чаму да яе так? І, канешне, вось эксплуатуюць гэтую адказнасць жанчын за дзяцей, і калі праходзяць усе гэтыя обшукі, ну да, жанчына, яна думае ўжо не пра сябе, яна думае, вось калі гэта скончыцца, бо што там робяць мае дзеці? І таму, ну, гэта, вось, я нават не буду гаварыць, што гэта негуманна, што гэта бесчалавечна, гэта зразумела, але гэта робіцца, вось, каб запалохаць людзей, каб людзі страцілі раўнавагу, каб штосьці там сказалі альбо зрабілі. Ну і так вось атрымліваецца, што на гэтай мяжы дзяржаўнай вось нашыя асабістыя межы, вось як бы асобных людзей, як асоб, яны як быццам, ну, увогуле не існуюць, не маюць значэння, бо вось ёсць людзі, якія могуць гэтыя межы парушаць,
ну вось на амаль на 100%. Ну ёсць у іх вось такая індульгенцыя ці права такое выдадзенае тым, хто вышэй за Бога і законы. На завяршэнне, тыдзень таму мы тут в эфіры сустракаліся і вы рабілі сваю такой аналіз дзеянняў, заўваг, выступаў Віктара Бабарыкі. Амаль тыдзень бурліла ўсё навакол, адмысловы чат экспертаў там некалькі дзён абмяркоўваў гэта ўсё, потым я ў Фейсбуку бачыў цэлы разбор на некалькі раздзелаў разбіты вашых маніпулятыўных высноваў. Адзін знаны эксперт цэлы стрым прысвяціў разборам вашым. Карацей кажучы, вы прыйшлі да высновы, што вы атрымалі з офіса адпаведную метадычку і поставілі сабе за мэту забіць Бабарыку. Выканалі, не задаволеныя? Ну, слухайте, гэта вось такое адзеркальванне, да, што вось рэжым гаворыць пра тое, што ў нас ёсць лялькаводы, што мы ўсе не самастойныя, што вось там нейкі калектыўны захад нас вывел, а мы, значыць, есть гэтыя авечкі, мы вось, значыць, так зрабілі ў 20-м годзе. А тут, значыць, частка людзей лічыць, што ну, як бы амаль тое самае, толькі лялькаводы ў нас іншыя, да, што вось як быццам не бывае незалежных экспертаў, незалежных медыа, там наогул незалежнага грамадзянскага сектара, а што вось толькі іншыя ў іх лялькаводы. Ну, не ведаю нават, што на гэта можна сказаць, но тут як бы для мяне ў маёй карціне міра як бы гэта не існуе. Можна заўсёды спрачацца з аргументамі і гаварыць пра тое, што вось там, а ёсць вось такія даныя, альбо вось тут можа парушаны нейкія сувязі. І гэта тады, ну, вельмі цікавая размова атрымліваецца, калі ты вось атрымліваеш такую менавіта зваротную сувязь на твае аргументы, альбо там яшчэ нейкая інфармацыя, якую ты не ведаеш, табе як бы дакладаюць. Але калі гаворка ідзе вось менавіта, што калі я зразумела так, што калі я аналізую палітычныя паводзіны нейкага чалавека, то гэта значыць, я яго крытыкую, а гэта значыць, што я, значыць, падтрымліваю Ціханаўскую, а гэта значыць, што я не просто так падтрымліваю Ціханаўскую, а што значыць гэта я па метадычцы яе атрымліваю. Ну гэта не мая карціна света, я ў ей не існую, нічога пра гэта сказаць не магу, але я разумею, што вось тое, што вы сказалі, таксама можна лічыць KPI-ем экспертнай дзейнасці. І што там чат бурліў, і што там нейкі адмысловы стрым, таму вось мая галоўная ідэя пра тое, што KPI бываюць розныя, і трэба, напэўна, бачыць усе KPI, ну, вось яна як бы пацвердзілася. Ну, то бок, калі крытыкуеш гэтых, вот, то гэта маніпуляцыі, спробы забіць і метадычкі офіса, а калі крытыкуюць той бок, то гэта нармальная крытыка, гэта трэба спрымаць як вот нармальны працэс дэмакратычны. Ну, тады нам далёка да новай Беларусі. Калі вот у нас такія, ну, але мне здаецца, гэта даволі маргінальныя лініі, пра якія вы зараз сказалі, і яшчэ раз крытыкаваць кагосьці, гэта не значыць, ну, не ведаю, быць як бы староннікам іншай публічнай фігуры, і тым больш як бы штосьці за гэта мець. Не. Сидорская не имела права рассуждать о поведении Бабарыки. Перебор явный, занесло ее. Ну, добро, что вы ведаете, ведаете, кого есть право якое, а у кого якого права нема, то, безумоўно, вы маете право, хотя, конечно, может быть, вы права гэтага и не маете. І я думаю, што калі на маём месцы сядзеў, напрыклад, бы Артём Шрайбман і гаварыў значна больш акрэсленыя і значна больш як бы крытычныя словы ў адрас Бабарыка, яму б за гэта нічога не было б і сказалі бы, што ён гэта можа рабіць. Ну, а Сідорская, у тым ліку жанчына, ну, зразумела, як бы, яна перайшла межы.
Дзякуй вялікі, на гэтым развітваемся. Спадзяюся, што сустрэнемся яшчэ не адзін раз, не толькі пагаварыць у межах гендер-гэп, але можа быць і ў межах вось такога аналіза медыа і палітычнага аналізу таксама. Дзякуй вялікі. Даследчыца медыа, улады і гендеру Ірына Сідорская была з намі. Яна рыхтуе вам сюрпрыз, скажем пра яго наступную нашу сустрэчу. Ну а я з усімі вами развітваюся. До сустрэчы. Жыве Беларусь.